Рэаліі сучаснай арміі ў мінулым, баявыя задачы па ахове паветраных рубяжоў ажыццёўлены. Паказальная фізпадрыхтоўка, экзамены па ваеннай навуцы ў тэорыі і на практыцы здадзены паспяхова. Такая праграма максімум выканана для 15 военнослужачых 115-го зенітнага ракетнага палка. Ужо хутка яны апынуцца дома, а пакуль у якасці дэмбельскага акорда вайскоўцы пакінулі след, высадзіўшы дрэва ў сваёй вайсковай частцы, што дыслацыруецца ў Малой Курніцы. Эта традиция, она очень даже будет неплохая. Это как память, как какой-то фундамент в будущее поколение. Асабовы склад палка з гонарам выконваў баявыя стрэльбы на палігонах, лідыраваў у аператыўна-тактычных і камандна-штабных вучэннях. А таму гэтым хлопцам ёсць што ўспомніць сёння. Запомнилось учение на полигоне Ашалук Российской Федерации, на котором я увидел большую страну Россию. Дорога была довольно красивой, красивые пейзажи, красивое все. Также увидел, как действительно работает комплекс, как действительно производятся боевые пуски. Парадак і дысцыпліна, на думку зенітчыка Максіма Лямачка, гэта тое, што трымае ў тонусе любога байца, гартуе характар і выхоўвае мужчынскія якасці. Дмітрий Кульчынскі таксама падзяліўся думкамі пра службу. Я здесь нашел очень много друзей, общения, познакомился с командирами. Для таго, каб выконваць задачы па абароне паветранай прасторы Брэста і ўсёй Беларусі, трэба ні многа ні мала быць сапраўдным салдатам, пільным байцом. Менавіта з такімі военнослужачымі, як кажуць камандзіры, яны сёння і развітваюцца. Софія Беражная, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».